Недзе под колючими кустами ажын ляжыць маленькае каралеўства фей і эльфаў. Усе яго жыхары вельмі маленькія. Я Бен Эльф. А я принцесса Холли. Полетели, давайте гулять. Почекай! Маленькае каралеўства Бена і Холі. Сённяшнія прыгоды пачаліся у маленькім замку. Эльфова фабрика. Якія планы на сёння, няня Сліва? Вы ідзяце на эльфаву фабрыку. Навошта? Ну, ваша міласць, сезон высокай загрузкі на фабрыцы, бо хутка каляды. Як гэта тычыцца мяне? Вам трэба праверыць лялькі і упэўніцца, што яны дасканалыя. Гучыць весело. Нічога вясёлага, Холі. Лялькі штогод дасканалыя. Я проста скажу дасканала. Мне абавязкова ісці? Нехта мусіць прыйсці. Яны чакаюць каралеўскую асобу. Я пойду. Я скажу, что ляльки досконалые. Так, чаму не? І няня Сліва таксама пойдзе, прыгледзіць за табой. Цудоўна! Вітаю, Холі. Вітаю, Бен. Мы прыйшлі паглядзець на эльфаву фабрыку. Ведаеш, дзе яна? Як мне не ведаць? Я ж эльф. Дык дзе яна? Ідзіце за мной. Гэта прыёмная эльфавай фабрыкі. Вітаю, чым вам дапамагчы? Вітаю. Да вас прынцэса Холі з каралеўскім візітам. Ясна. Запішыцеся, калі ласка. А што напісаць? Ваше імя і месца працы. Мяне завуць прынцэса Холі, а моя праца быць чароўнай прынцэсай фей. Вельмі добра. Вам трэба надзець каскі. Я заўважыла, што ў вас палачкі. Так, бо мы феі. Мушу іх забраць, бо магія забаронена на эльфавай фабрыцы. Эльфы не чаруюць, а мы эльфы. О, дзе? Вось. Сёння працаўнікі дужа занятыя. Вялікі заказ на лялькі. Ад святога Мікалая. Ого! Гэта святы Мікалай? Не, наўрад ці гэта ён. Оу, вітаю, спадар Мікалай. Можна пагаварыць са старым мудрым эльфам. Так, так, зараз жа яго пазаву. Званок старому мудраму эльфу. Калі ласка, падыдзіце ў прыёмную. Тэрмінова. Вітаю, прынцэса Холі. Вітаю, стары мудры эльф. Святы Мікалай. Оу, перапрашаю, хвілю. Алло? Вітаю, стары мудры эльф. Ці будуць лялькі гатовыя да калядаў? Так, Мікалаю. Мы дакладна зробім усе лялькі сёння. І ўсе яны будуць у прыгожых чырвоных сукенках, праўда? Так, у меленькіх чырвоных сукенках. Дзякуй, да пабачэння. Такія лялькі вы робіце святому Мікалаю? Так, сотні такіх лялек. І ўсе павінны быць гатовы сёння. Можна паглядзець, як вы іх робіце? Вядома. За мной. Паедзем на цягнічку. Усе па месцах. Першы прыпынак – узровень 1. Камп'ютарны пакой. Трымайцеся моцна. Узровень 1. Камп'ютарны пакой. Як весела! І мой страўнік развесяліўся. Файна, хіба не? А далей будзе нават весялей. У якім сэнсе далей? Убачыце. За мной!
Тут ми вибираємо, як лялька буде виглядати. Я думала, ви придумляєте гэта ў час працы. О, не. Дизайн продуманий до найдрабнейших деталяў. Нічога випадковага. Ого! Ваша праца вельмі карпатлівая. Ми ганарымся продуманасцю лялек. Тут ми вибираємо колери. Гэта лялька для святого Миколая. Так, вось, наприклад. Калі захачу, я магу змяніць колер сукенкі з чырвонага на сіні. Сіняя сукенка. Эльфы на фабрыцы зразумеюць, што сукенка мусіць быць сіняй. Але святы Миколай прасіў чырвоную. Я ведаю, прынцэса Холі. Гэта проста для прыкладу. Наступны прыпынак – эльфова фабрыка. Оу, мы ж не будем больш спускацца. Будем, няня. Фабрыка глыбока пад карэннем дрэва. Наколькі глыбока? Вельмі глыбока. О, Усе па месцах. Нешта не надта, мы спускаемся. Пачакай, Холлі. Наступны прыпынак – узровень 99. Трымайцеся. ау, мой страўнік! Гэта весела! Узровень 99. Эльфова фабрыка. І машина-бурбалка. Чаго? Машина-бурбалка. Ого! Сюды, прынцэса Холі. Калі ласка, не саромся задаваць любыя пытанні. Добра. Вітаю. А што вы робіце? Я цягну за вагар, прынцэса Холі. А што вы яшчэ робіце? Я цягну за вагар і з'яўляецца цеста. А вам не нудна? Эльфам ніколі не нудна. А я эльф. Дзякуй, хадзем далей. Вось фармовачная машина. А вы што робіце? Цісну на кнопку. Цэлы дзень? Так, цэлы дзень. Відаць, вы вельмі цярплівы. Эльфы вельмі цярплівыя. А я эльф. А што далей? Далей фарбавальны пакой. Тут лялькі афарбоўваюцца. Як весела! Вітаю ўсіх! Вітаем, прынцэса Холі. Кожны эльф малюе нешта сваё. Першы малюе вочы, другі вусны, а трэці валасы. Неймаверна! Я думала, гэта робяць машыны. Не, мы ўсё робім рукамі. Якая цяжкая праца. Эльфы любяць працаваць, а мы эльфы. Добра, што я нарадзілася феяй. Цішэй, няня! Пасля афарбоўкі сукенкі ляльку высушваюць. І запакоўваюць. Можна дастаўляць. І паглядзіце. Гатовая лялька. Дасканалы ўзор эльфавай працы. Хіба сукенка не мусіць быць чырвонай? Што? Хо-хо, маеш рацыю, прынцэса Холі. Не страшна. Калі вырабляеш сотні лялек, памылкі здараюцца. Але яны ўсе ў сінім. Оу, у сінім. Трэба распакаваць і перафарбаваць. Але часу зусім няма. Я перафарбую за секунду сваімі чарамі. На эльфавай фабрыцы чары забароненыя. Ладно, тады я пазваню святому Мікалаю і раскажу, што здарылася. Упэўнена, ён зразумее. Не, толькі не святому Мікалаю. Думаю, варта дазволіць магію няні Сліве. Толькі сёння. Добра, але спярша мне патрэбна палачка. З вяртаннем. Сіні зрабіся чырвоным. Ура! Атрымалася!
трималася! Дзякуй. Было нескладана. Гэта лёгкі заклён. Крэсла няні Сліві, калі ласка. Навошта? Одна готовая? Засталіся 999. О! Зрабіся чырвоным. Зрабіся чырвоным. Зрабіся чырвоным. Ого, няня, ты такая терпливая. Так, няня Сліва, сёння мы зрабілі з вас эльфа. Я эльф. Агучана студыяй Гаварунбай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, Магдалена Бутыліна, Марцін Любецкі. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Марына Глушыцкая. Ha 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 ha!